Доўга Хоміч чакаў названага брата. Дзень, два, 4. Тыдзень прайшоў, а Бацкеля і не з'явіўся. Не з'явіўся і на тыдзень другі, а і Бацкель. Засумаваў Цімур, як зразумеў, адбылося што. І ценю сумневу не засталося. Сябр застаўся ў краіне мёртвых. Не прынясе барабана адтуль, сам застанецца празрыстым ценем. Ценем, што вечна сумуе па нашым свеце. Што рабіць было Хомічу? Хочаш, не хочаш, а трэба ехаць па сябра. Трэба ехаць у службу «Адно акно» Мінскага гарадскога выканаўчага камітэта. Взяў Хоміч жэтон на метро і паехаў у службу. Стаў у сераду ў чаргу, у аўторак быў наш герой ля акенца. «Хачу, дарагая, — сказаў тады Хоміч, — пабачыць названага брата майго, а і Бацкеля. Сябра б майго б мне ўбачыць». «Хто вы яму? Родны які або хто?» «Дзе, дарагі вы мінчанін, ваша даведка на спатканне па-за чаргою з героем, што спусціўся ў краіну памерлых па добрай волі з тым, хто забароны парушыў. Вось, — кажа, — даведка моя». І акуратна 2000 наяўных даляраў працягвае. «Добра, — кажа чыноўніца, — пачакайце». 3 тыдні чакаў яшчэ Хоміч, як выходзіць мужык у акулярах, кажа: «За мной вы ідзіце, дарагі наш мінчанін, зараз я вас правяду да службы адных дзвярэй». Доўга ісці не прыйшлося. 2 калідоры, 3 лесвіцы, 6 паваротаў. Насамрэч у тым тупіку дзверы былі толькі адны. Адчыніў іх мужык у акулярах, але не шырока. Шырока яны ў прынцыпе не адчыняліся. Адышоў ад дзвярэй той мужык, падышоў да іх Хоміч. За тымі дзвярыма Бацкеля і стаіць. Як бы ён сам, але не. Толькі а і Бацкеля цень. «Што нарабіў ты, брат мой названы?» — Хоміч пытае. «Што нарабіў, таго не паправіш, што нарабіў, таго не адменіш», — адказвае Хомічаў сябр. «Што бачыў ты, сябра мой, а і Бацкелю ў мёртвых краіне? Што адбываецца там?» «Шмат я бачыў. У асноўным я бачыў памерлых, все памерлыя тут, апроч тых, хто яшчэ не памерлі». «Як так можа быць, што памерлыя не памерлі?» — пытаў тады а і Бацкеля Хоміч. «Там у вас што, патрыятызм пануе або рамантычная проза, паэзія сімвалізму?» «Можа быць, проста павер мне, што можа, дарагі ты мой сябра Цімур. І без агалтелага патрыятызму, без угару мілітарызму, без паэзіі сімвалізму у краіне памерлых можа быць рознае. Але пытай лепш пра важнае штосьці, бо адчуваю, што час мой сыходзіць, як пясок з будаўніцтва ў прыватнай машыне прараба. Скажы, дарагі мой названы браце, ці бачыў ты Маркса і Энгельса з-паміж мертвякамі?» «Так, бачыў я і Маркса і Энгельса, розных я бачыў марксістаў і неамарксістаў. Не пазайздросціш ім. Жывуць за мурам горада, ядуць аб'едкі, ядуць, што не даелі свінь. Дарагі ты мой сябра, любы мой а і Бацкель, ці бачыў ты класікаў беларускай літаратуры ў краіне мёртвых?» «Так, бачыў я і Купалу, і Коласа, всіх я бачыў. Ходзяць сабе, размаўляюць у рыфму. Мой сябар, скажы, ці бачыў ты ахвяраў войнаў і генацыдаў?» «Бачыў я забітых у розных войнах. Жаўнераў і генералаў, цывільных, маладых і старых. Розныя лёсы іх у краіне памерлых. Скажы, ці бачыў ты маці маю?» «Так, я бачыў яе, тваю маці. Сказаў бы, што добра за ёй усё, але не магу табе хлусіць. Хто скажа, што добра ў памерлага ўсё? Памерла яна, гэтым всё і сказана. Ці значыць гэта, што памерлыя ўсё яшчэ дыхаюць, ці значыць, што ніхто не памёр, што плакаць не трэба, што ўсе дагэтуль жывыя? Не значыць, сябра, не значыць. Памерлыя мёртвыя. Яны толькі празрыстыя цені ў тваёй галаве, толькі з вобразам сябра ў ёй ты цяпер размаўляеш. Не вернеш нікога ўжо, ніхто ж адсюль не выходзіў. Не выйду ні я, не выйдзеш ні ты, як памрэш. Толькі вобразы будуць твае ў памяці іншых людзей. Як памруць і яны, то ўжо ніхто не ўзгадае, не застанецца нічога, то не спяшайся сюды, кожны сюды патрапіць. Дарагі Бацкелю, сябра, скажы мне, ці добра табе там жывецца самому?» «Нядобра». «Ці будзе там добра калісьці мне?» «Не будзе тут добра табе, можаш не спадзявацца. Што будзе са мною пасля маёй смерці, дарагі ты мой сябра? Нічога з табою не будзе. Сказаў бы, што не будзе з табой нічога тут добрага, але проста нічога не будзе.
Што будзе пасля? Пасля ўжо нічога не будзе. Thank you.